Тайрон, liebe Freund, Шолом Алейхем, Миргебенон. Ми починаємо. І знову, мої дороженькі, ви добре пам'ятаєте, ведаєте наші попередні занятки. І минулий раз, і позаминулий раз я вже казав, що ми знаходимося з вами от таким у просторі поміж двома великими святами, поміж Пуримом і Пейсахом. Ось уже зовсім близенько, праз некий тиждень, трошку більше, у наступний праз один шабас вже починається Пейсах наш знакомитий. І тому сьогодні ми з вами трошечку кранем Пейсах, подрихтуватися, ви ж ведаєте, що треба загодя зробити той самий хамець ході під пець, маца ході сюди. Ось, от усього хлібного і квасного треба позбавлятися, треба пошуки робити в домі, з дітьми, це звичайна гульня така хороша робиться напередодні, ще до самого свята. І тому ми з вами сьогодні ще раз один куплетик проспіваємо про Пейсах, згадаємо, але вся наша сьогоднішня презентація буде присвячена самому славутому письменнику і поету їдишному во всім світі, його ведають, во всім світі його шанують. Це, звісно, Мойша Кульбак. І він народився 25 соковика, уже тиждень тому назад, як би сам би. І 129 годов від його народження пройшло. І, звісно, це чоловік щасливого льосу і вельми трагічного льосу одночасово. І, на жаль, вельми рано ён сышоў, і, канешне, колькасць ягоных твораў такім чынам абмежавалася ў адной кніжцы. Дарэчы, на жаль, вялікая частка іх проста знікла недзе за сценках. І сёння, канешне, мы адзначым ягоную дату нараджэння, і будзе прысвечана амаль што цэлы дзень вось менавіта гэтаму. Мы будзем спяваць ягоную песню, мы пачытаем з вами вершы, і каротенька я раскажу і пакажу ўсё пра яго. Добра? Давайте мы зараз уключым нашу прэзентацыю. І я спадзяюся, да, нічога нам замінаць не будзе. Ну, бачыце, у нас сёння опять новая заставка з вами. Гэта такая прыгожая маца, і з мацы вот некі хорошы чалавек выклаў зорку Давіда, Моган Довід, так званы. І па ім, па версіі мы напісалі «Мамы Лошын, он таты Калошын». І, конечно, без мамы Лошын, без матчынай мовы, без їдыша нам нікуды. Таму мы будзем працягваць і рухацца ўперад, да. Унізе напісан уже Пейсах, уже не Пурым, уже Пейсах, тому што тыдзень застаўся да яго. І гады сёння у нас ідзе 5785 год па габрэйскім календары. Безумоўна, наш з вами асноўны як бы дэвіз гэта «Зэдзыхавек, он гота міхай, он шэпт нахесен луфт». Сядайце, калі ласка, атрымлівайце асалоду і натхнення. І, конечно, вот трошку юмору надаць вам жарту. Гэта тое, што звязана менавіта з нашым святам надыходзячым. Седер, гэта, ведаеце, асноўная вот тая вячэра, першая вячэра, самая галоўная, якая доўжыцца всю ноч, яна завецца седер. На іврыце седер, а на ідышы сейдер, да. І вот, ну, на жаль, па-руску толькі у нас такі ёсць варыянт, да, еш евреі свою мацу, приобщайся к праотцу. Гэта галоўнае свята рэлігійнае і, конечно, звязана не толькі з праайцом, а з усімі праайцамі і асноўнымі іхнымі жонкамі. І, безумоўна, наступны раз мы абавязкова прысвецім менавіта гэтаму святу. Сёння у нас толькі невялічкая падрыхтоўка. І вот тая самая песня, на жаль, вот гэта цацка нам троху замінае, можа, я ее вниз опущу. Ну, вот так, да. І памятаеце, мы з вами спявалі Пурым. Это тая ж самая песня, толькі на другое свята, на Пейсах. Пачнем з куплета. «Дос из Вейлун, дос из Гид, си замыхае цузай наид». Хто не ведае, я яшчэ раз скажу, што гэта значыць, як хораша, як добра, якое шчасце, якая асалода быць габрэем. Дос из Вейлун, дос из Гид, си замыхае цузай наид, аид. Дос из Вейлун, дос из Гид, си замыхае цузай наид. І я пачытаю спачатку словы. «Пейсах, Пейсах, афрает сайт, год, год унс, фун Мицраем бафрайт».
Парес, Гарц из Мидмакес Башмирт, Мейше Готунс Демьям Арибер Гефирт. Перакладу. Пейсах, это вольный час. Бог нас из Египту вызволил. Фараон, сердце фараона покрыто обмазано самыми страшными язвами. И Мойша нас провел через море. Ям – это море на идише. Ну и дос извел, дос изгит, замехается за наид. Дос извел, дос изгит, замехается за наид, и дос извел, дос изгит, замехается за наид. Pesach, Pesach, a freie Zeit, Gott hat uns von Mitzrayim befreit, Pares Herz ist Mismakis beschmiert, Meshe hat uns dem Jammer übergeführt, das ist Well und das ist Git, zusammen Chaye zu sein, Aitaid, das ist Well und das ist Git, zusammen Chaye zu sein, Aid. Можно еще разок. Pesach, Pesach, a freie Zeit, Gott hat uns von Mitzrayim befreit, Pares Herz ist mit Makes beschmiert, Meshe hat uns dem Jammer übergeführt, das ist Well und das ist Git, zusammen Chaye zu sein, Aitaid, das ist Well und das ist Git, zusammen Chaye zu sein, Aid. Чтем, идем далее. Ну и вот, коли ласка, Мойша Кульбак, на жаль, вот это табличками моцно замінає. Мойша Кульбак. Бачите, даты народжения 25.03.1996 года. И вот той самый 37-й год, 29-го, той самый день, та самая ночь, жахливая, коли 120 особо интеллигенция, белорусская и едышная интеллигенция были знищены менавіта ў гэтую ноч. 37-й год. Я 890, да, это я помылился. Вы бачаете, коли ласочка. Это моя помылка. Ну и ведаете ж, да, это все новое, зроблено менавіта для вас особливо. Тому я помылился, да, конечно. 1896 год, это конец 19 стагоддзя. Перапрашаюся, да. Вільна, гэта як бы наш з вами девиз. Гэты верш, невялічкі верш. Целая паэму ён напісаў, Вільна называется. Але тут менавіта пра ідыш. Ідыш просты вянок з дубовага лісця на гарадскіх брамах святочна-будзённых, шэры, ідыш святло, што зіхціць у вокнах. О, як вандроўнік каля студні на шляху прысеў я і слухаю сыры голас ідышу. Это пераклад. І на ідыше. Вільне. Und Jiddisch ist der Proster Kratz von dem Blätter, als der Rheingangen, die heilig Wochige von Stott. Das große Jiddisch ist das Licht, was finkelt in die Finster. Oh, wie gehe bei der alten Brunnen unterwegs, sitz ich da und horch die rohe Stimme von Jiddisch. Вот ягоная сям'я, менавіта ягоныя бацькі, вот сядзяць у першым радзе, бацька ягоны з такой у кепцы з вялікай барадою, і маці у белай сарочцы. І вот іх было раз, два, три, чатыры браты і сястра Тонька, так званая. І вот той самы бацька ягоны, яго званы Шлойме Саламон, Мойша Кульбака, яго дзіўная сям'я. Яны ўсе паходзяць са Смаргоні па-беларуску. І род такі напоўсялянскі. Больш таго і жонка ягоная таксама з вёскі. Недалёка была такая як бы калонія сялянская побач са Смаргонямі. Але ў бацькі ў ягонага было, вы не паверыце, 16 братоў. Можете сабе уявіць такую сям'ю, 16 братоў, і ён 17-й. Бацька. І больш таго, ён, здаецца, самы меншы. Кульбак таксама, здаецца, самы меншы па ўзросту. І яны былі дзіўныя людзі абсалютна, былі сапраўдныя такія майстры, сяляне. Яны займаліся лесапрамысловасцю, яны валілі лес, яны былі плытагоны. І больш таго, яны яшчэ былі да таго ж і тое, што завецца гарбарамі, кажэвеннікамі. Выраблялі скуры. Калі ім надарылася у Першую сусветную вайну пераехаць у Мінск, то менавіта вот той раман, які напісаў Маісей Кульбак пазней, «Зельмянер», ён завецца «Зельмяняне», то ён якраз прысвечаны гэтай сям'і вялікай.
і менавіта у тым ліку уже як гарбарам, менскім гарбарам. І вось што цікава яшчэ тое, што ну, амаль што ўся сям'я ягоная все ж таки большасць перажыла. Адзіная толькі Тонька вот менавіта. Яна загінула ў Лапічах. І ну, трошку пазней я пра гэта раскажу. Ну, просто вот да ўзора я прывёў вот фотаздымак менавіта габрэяў сялян, таму што напісана на ідыше, это калгас, дэр сацыялісты Шэрвек. Хутчэй за ўсё гэта на Палесе, не ведаю дакладна, дзе быў такі калгас, але вот тыя людзі, якія грабуюць гэта сена, гэта менавіта вот якраз габрэі. І ўсё гэта, дарэчы, будзе апісана ў кульбакавай знакамітай паэзіі Райсэн, Беларусь. Райсэн гэта Беларусь. Вот такі прыгожы малады чалавек, творчы як аксаміты, пісала пра яго Рохал Боймвол, была такая выдатная паэтэса, і разам з ім працавала ў мінскім саюзе пісьменнікаў беларускім. І, канешне, усе адзначаюць, усе, хто пра яго пісаў, хто напісаў, на жаль, таксама не шмат, мала хто дажыў да таго часу, калі можна было пісаць пра Кульбака, то вот такая тая самая ягоная чупрына, бачыце, якія валасы, абсалютна таксама чорнага аксамітнага колеру, блескучага, і зяючыя вочы. Вот што самае характэрнае менавіта для партрэта гэтага пісьменніка. І гісторыя такая, давайте трошка я вернуся назад, каб вы паглядзелі яшчэ раз на яго. Раскажу трошку пра ягоны жыццёвы лёс. Ён нарадзіўся ў Смаргоні, і традыцыйная адукацыя, як усе габрэйскія хлопчыкі, ён атрымоўваў спачатку ў хедэры, і вельмі хутка ён авалодаў тым, што неабходна ведаць у хедэры, той самай Торай і пачатковым талмудам, выдатна умеў пісаць, выдатна разумеў, і ідыш это родная мова, мова пабытовая, а іўрыт таксама ён ужо ведаў у раннім юнацтве. І больш таго, ён яшчэ паспеў павучыцца ў рэфармаваным хедэры. Рэфармаваным хедэры ўжо вучылі не толькі Тору і Талмуд, але і адначасова нейкія свецкія навукі. І больш таго, ён уже на раннім узросце ён стаў цікавіцца рознымі мовамі. Ну, безумоўна, канешне, беларускай, расейскай мовай, і, канешне, і пачаў нямецкую мову вывучаць. Але ён, больш таго, ён далей рухаўся менавіта па традыцыйным шляху навучання. Ён вучыўся аж у 2 ешывах. Гэта вышэйшая навучальная, хто не ведае, яшчэ раз скажу, гэта вышэйшая навучальная установа рэлігійная. Это такі універсітэт рэлігійны. Ён вучыўся ў свінцянскай ешывы. Свінцяны гэта вот раён уже зараз знаходзіцца ў Літве, ну, самае памежжа з Беларуссю. І вучыўся ў той самай знакамітай Воложенскай ешыве. Ну, бачыце, як адукацыя ў яго, да. І уже валодаўшы пэўніваць некімі азамі, моўнымі азамі, ён пераехаў у Коўна, яшчэ юнаком, 17-18 гадоў яму было, пераехаў у Коўна і працаваў настаўнікам у розных навучальных установах. Нейкія гімназіі былі, такія іўрыцкія гімназіі, сучасныя, ну не сучасныя, на той час створаныя новыя такія навучальныя установы напалову свецкага толку, то менавіта ў гэтых ён выкладаў асноўным іўрыт, мову. Выдатна валодаў гэтай мовай, старажытна-габрэйскай. І, ну, больш таго, ён напісаў такі сшытак вершаў. Ён пачаў пісаць вершы вельмі рана, і, на жаль, гэтыя вершы, ну, прабачце, да, пераскочыла. Гэтыя вершы ягоныя нідзе не друкаваліся. Аднойчы толькі трошку ён некалькі вершаў даў у адным са зборнікаў. Але вот ягоны сябра, які з ім жыў у той час у Коўне, Коўна гэта Каўнас, хто не ведае, да? Ёсць ягонае імя Файвел Мельцер. Ён застаўся, перажыў вайну і пераехаў у Ізраіль. І ён сябраваў з такім знакамітым пісьменнікам, які таксама перажыў Віленскае гета, перажыў усю вайну. І больш таго, яны з'яўляюцца земляком, яны з аднаго мястэчка разам з Мойшы Кульбакам са Смургоняў. Гэта Авром Суцкевер, выдатны пісьменнік. Хто мае магчымасць, пацікаўцеся, пачытайце ягоныя творы.
можа калі-небудзь мы пагаворым пра яго больш блізка. І вот менавіта Аўром Суцкевер выдаваў уже ў Ізраілі 50-е гады, ён выдаваў свой часопіс такі літаратурны, і менавіта там ён апублікаваў от тыя юнацкія ягоныя вершы з гэтага сшытка, таму што той сябра захаваў іх і перадаў менавіта Суцкеверу. Вот якая дзіўная гісторыя. І гэта ўжо было праз, канешне, 20 гадоў ужо Мойшы Кульбака не было на свеце. Але вот што цікава, што першы літаратурны твор, які быў надрукаваны афіцыйна, менавіта ягоны верш, гэта вось гэта песня, ну, это верш, канешне, Штэрндэл «Зорачка». І як не дзіўна, гэты верш адразу стаў народным, ён стаў песняй. Гісторыя кажа так, што нібыта сам Кульбак на свае вершы спяваў песні і сам складаў. Дакладна, канешне, пацвердзіць гэта вельмі цяжка. Але вельмі прыгожая песня, і хацелася бы разам з вами вот зараз яе праспяваць. І яна як бы першая вяла ў яго ў свет менавіта пісьменнасці, і аўтарытэт з'явіўся, і папулярнасць ягоная адразу з гэтай песні пачалася. Хаця вельмі хутка была забытая менавіта, што гэта аўтарская песня, яна стала народнай. Штэрндэл, Штэрндэл, блоє штафетеле, займера шелихел und fall in mein Städtele, займера шелихел und fall in mein Städtele. Zen Vestagesele noch dem Agribele, dorten gefiel sich mein Chore Vestibele, dorten gefiel sich mein Chore Vestibele. Elend allein bei der finsterer Scheibele, sitzt dort vertreut und deiget mein Weibele, sitzt dort vertreut und deiget mein Weibele. Sterndel, sternder, bloje Stafetele, sei mir a Schlichel und fall in mein Städtele. Dreister du Sterndel, leichter in Stube rein, sogig der Eberster wird sich mir rachem sein, sogig der Eberster wird sich mir rachem sein. Fragt, was nach Jankele, Leitze und Rivele, sog ze ich wein und ich kurs sehr brivele, sog ze ich wein und ich kurs sehr brivele. Sternder, bloje Stafetele, sei mir a Schlichen in mein Städtele. Bet ich as Jankele soll mir nicht жалeben, geben in Heder genug ihm zu baleben, so geben in Heder genug ihm zu baleben. Soll sich lernen, Kaddisch, wie es darf zu sein. Efter me weiß nicht nur Gott wird mir rachem sein, efter me weiß nicht nur Gott wird mir rachem sein. Sternder, beloyer, Stafetele, sei mir a Schlichel und fall in mein Städtele. Ну, вот такая вельмі прыгожая песня. На жаль, без музычнага інструмента трошку цяжкавата спяваць. Но, тым не менш, ну і вот бачыце, вот гэта праграма не надта прыдатная для таго, каб два галасы адначасова гучалі, і музычныя інструменты, і голас. Лічыцца, што нібыта гэта такая прарочая песня, тут прадказаны нейкі лёс ягоны цяжкі і трагічны. І ён яшчэ, яму было 20 гадоў, калі эта песня была напісана 16-й год. І тое, што якраз яшчэ ён быў не жанаты, жонкі не было, і дзяцей не было, тут нават 3 дзеці пералічаны, Янкеля, Лейцы і Рівела, у яго было 2 дзеці, сын і дачка, трошку пазней мы пра іх пагаворым. І больш таго, вот тут напісана, што ведаеце, што калі памірае блізкі родзіч, асабліва бацька, то сын павінны чытаць кадыш, такую адмысловую малітву па ім. Вот тут такая гісторыя, што якраз трэба, нельга жалець Янкеля маленькага, трэба аддаваць яго хейдер, хопіць яго балаваць. І каб ён вывучыў кадыш, і, магчыма, невядома, што будзе. Можа, і Бог змілуецца. Вот так канчаецца эта песня. Трошка нам пераклаў. І
у 1920 годзе у Вільні ён якраз уже выйшла ягоная першая кніжка. Але трошку вернемся назад. Чаму? Таму што так здарылася, што якраз ён трапіў якраз вот ягоная першая творчасць трапіла на гады Першай сусветнай вайны. І напэўна вы ведаеце, што тыя габрэі, якія знаходзіліся вот у гэтай на лініі сутыкнення, і яна якраз праходзіла праз Смаргонь, праходзіла праз Вільню, і вялікая колькасць сямей габрэйскіх лічылася нібыта рускай арміяй, лічылася, што яны будуць магчымымі нейкім чынам падтрымліваць немцам, таму што ідыш як бы вельмі блізкі да нямецкай мовы, мае прамое дачыненне. І іх проста высялялі. І вот вся гэта вялікая сям'я Кульбакаў, яна мусіла са Смаргоні пераехаць у Менск яшчэ ў 18 годзе. І там пасяліцца. Ёсць два меркаванні. Адно, лічваючы яго раман, які ён напісаў, твор мастацкі, не раман, здаецца, паэма, але ён празаічны твор, то ён той самы Зельміняр, напісаны пра Мінск, то там як бы два месца ўзгадваюцца. Гэта тая самая Ляхаўка наша, калі хто ведае, гэта раён вот там, дзе рэчка наша Свіслач пятляе, каля стадыёна Дынама. І вот туды трошку глыбей далей, Кастрычніцкая вуліца, Акцябрская так званая, калі ведаеце. І другі раён гэта вот Старажоўка, вот гэты раён вялікі, да, Пярэспаен яшчэ частка яго завецца. Вот нібыта там, гэта якраз Даўгінаўскі тракт так званы. Новавіленска зараз вуліца, вот той раён. І там, вот калі глядзець геаграфічны вот на гэты твор ягоны мастацкі, то менавіта вот два гэтых месца як бы узгадваюцца. І Кульбак таксама спачатку пераехаў туды, да іх у Мінску, і нават таксама выкладаў у розных нейкіх навучальных установах, нейкія прыватныя урокі даваў, і ідышу, і іўрыту. І 1 год ён усяго, з вясны 18 года да вясны 19 года ён прабыў у Мінску, і вот калі пачаліся гэтыя змены ўлады, все гэтыя пачалі стварацца новыя рэспублікі, то ён все ж таки, невядома дакладна, што была асноўным, якая матывацыя была асноўная яго пераезду. Ён ізноў пераехаў у Вільню. І ўжо вот там пачаўся яго першы віленскі перыяд, менавіта там. І вот эта кніжка 20-го года, «Шырым» яна завецца. «Шырым» гэта песні, маецца на ўвазе вершы. Бачыце, такая вокладка абсалютна тагочасная, 20-й год, такі ўжо кубізм, гэта авангард, такі ўжо пачаў росквіт. І вот это самая першая ягоная кніжка. Але вельмі хутка, у тым жа 20-м годзе, всяго год ён прабыў у Вільні, у тым жа 20-м годзе ён уже ведаючы нямецкую мову, сам ее вучыў, сам адукацыяй ён пастаянна займаўся. І вот гэта ягоны пашпарт. Тут 21 год, аказана, 4.1.21 год унізе дата стаіць. І напісана, што завуд, польская, гэта Вільні ён атрымоўваў гэты пашпарт, пэўне, горад быў польскамоўны асноўны тады. І вот завуд ягоны, у версіі з правага боку чытайце, да. Завуд гэта прафесія па-польску. Навучитель напісана, навучитель, ён настаўнік. Асноўная ягоная дзейнасць менавіта настаўніцкая. І вот дата жыцця, і напісана Смаргонь, дзе нарадзіўся, да, едзе ў месца жыхарства Берлін, і 25.3. І цяжка убачыць, які год. Кульбак быў трошку авантурыст адносінах да года, і вельмі цяжка было высветліць ягоны год, таму што гэта перыяды вайны, вельмі часта людзі мянялі год нараджэння, каб не трапіць у нейкую мабілізацыю ці нейкі яшчэ нейкім чынам. То 98 раней пісалі, 70, розныя гады як бы ўзнікалі год таго нараджэння. Але все-таки 96 год гэта больш правільна. І што дзіўна, ён некалькі год пражыў у Германіі, Берліне, і дастаткова папулярны, дастаткова вядомы быў. Гэта што такое Берлін 20-х гадоў?
Это абсолютная Мекка, мастацкая Мекка и письменницкая Мекка. Это вялікая колькасць розных клубаў, кавярняў пісьменніцкіх. Гэта вся эліта, вот пісьменніцкая эліта збіралася менавіта там. З розных краін з'язджаліся. Ну і Кульбак трапіў вот у гэта якраз варыва, у гэты кацёл літаратурны ён трапіў і супрацоўнічаў вельмі шмат з рознымі выдавецтвамі, і некалькі кніжак ягоных было выдадзена. І больш таго, яны былі міжнародныя, нейкі праект. Ён з Варшавай супрацоўнічаў, там былі выдавецтвы выдатныя ідышныя. Больш таго, ён супрацоўнічаў з Злучанымі Штатамі, з Амерыкай. І там быў такі выдавец, знакаміты Лесін. Менавіта таксама ён паходзіць з Беларусі, род ягоны паходзіць з гэтага Лесіна. І вот ён першы, якраз, калі Кульбак напісаў, яшчэ вельмі дзіўна тое, што Кульбак пісаў, звычайна, наадварот. Калі ён быў у Германіі, ён пісаў пра Беларусь. А калі вярнуўся ў Беларусь, у савецкую, то ён напісаў якраз паэму пра Чайн-Гарлорда з Дзесны. Дзесна такое есть мястэчка на Двіне, на раке Двіна, калі ведаеце, недалёка ад Полацка. Дзесненскі Чайн-Гарольд, так завецца ягоны твор, ягоная паэма. Менавіта пра Германію. І вот гэта тая самая паэма «Райсэн», гэта тое самае выданне 22-го года, калі я не памыляюся. Той самы вот Лесін выдаў, амерыканская. І паэма «Райсэн», Беларусь. Мойша Кульбак справа напісана. І вот пачатак якраз. І што такое гэта «Райсэн»? Гэта менавіта, гэта такая хроніка жыцця вот тых самых габрэяў, што я вам казаў, той самай вялікай сям'і, 17 братоў. І просто па раздзелах, кожны раздзел прысвечаны рознай дзейнасці, і плытагонству, і сенакосу, ну і так далей, розныя падзеі. Ну, канечне, безумоўна, без кахання не абыходзілася і вось такіх спраў. Больш таго, там пра дзеда ягона напісана, і пра бабулю напісана. Ну, такая абсалютная эпапея. Ну і можна параўноўваць, шмат параўноўваць з Якубам Коласам, «Новай зямлёй», параўноўваць, канешне, з паэмамі Адама Міцкевіча гэтага. Но, безумоўна, Кульбак гэта ўсё ж такі 20-е гады. Гэта больш таго, я, напрыклад, параўноўваю яго з Гамерам, што гэта менавіта вот длінныя такія радкі, напісаныя блізка да гекзаметра, да вот той рытмікі паэтычнай, якой пісалі старажытныя грэкі. І менавіта, ну, такая эпас, гэта сапраўды эпас, беларускі ідышны эпас, ягоны твор. Вот, якраз у Амерыцы захаваўся ягоны рукапіс. Гэта тое, што напісана, вот, у версе напісала Цукунфт. Цукунфт, это значыць будучыня. Так называўся той часопіс, дзе друкаваўся ўпершыню вот гэты мастацкі твор, гэтая паэма «Райсэн, Беларусь». І кавалачак давайте я вам пачытаю з яе, прысвечана менавіта такая прыродзе. Вялля і Нёман, две ракі наши знакамітыя, яны абедзве пачынаюцца ў нас у Беларусі, а сцякаюцца на тэрыторыі Літвы ў адзін і трапляюць у Балцкае мора. Да. Вялля і Нёман. У ноч, калі месяц з нябёсаў, як срэбная зліва, з'яўляецца з Нёмана постаць літоўскага воя. А побач з Віллі выплывае дзяўчына шчасліва. Вейкі даўгія, кудзеры зблытаны з мокрай травою. Рочыць нясмелая, ды больш не хаваецца ў хвалі. І Нёман імкне напареймы абняць яе цела тугое. Цалуе ў зялёныя вочы, што шчасцем блішчаць і тугою, а потым адносіць на дно ў крышталёвыя сінія залі. Пераклад, дарэчы, Андрэя Хадановіча. Выдатны перакладчык, ён вельмі шмат пераклаў з Майсея Кульбака, а вот гэту «Райсэн» паэму цалкам ён пераклаў, все главы яе. І на ідышы, канешне, мы з вами пачытаем «Ды Вілія на ідышы, вялля. Вілія ундернеман. Бейс де Ливонец, те шприт зи Хинланд, ве Зилбернер Реген. Дан гейб зи хаштайфе гешталт фун Алитвина Руис, von dem Nehmen und schwimmt nicht gehört von Willie a dunkle Freu ihm entgegen. Zerworfen die Locken, die Nase mit lange und grünliche Bremen, beweist sich ihr glitschiger Körper heraus von der Qualies,
Es beugt sich herüber dem Nehmen und nimmt sie herumend und tut ihr Akusch in die Augen die Grüne, was leichten von Umet und nimmt sie herab auf den Grund in die blaue крыштолене Саліс. Вот так, ну, вельмі эпічна гучыць, і доўгія такія радкі, як сага, сапраўды, ягоны твор. І ў 1923 годзе ён вяртаецца ў Вільню і бярэцца вось якраз шлюбам з Зэлдай. Зэлда Эткіна яе імя сапраўднае. І, дарэчы, яна таксама зямлячка яго на недалёка ад Смаргоні, яе сям'я жыла побач. І, магчыма, яны былі знаёмыя з ёй раней. Там вельмі цікавая гісторыя, таксама дэтэктыўная, распавядаецца пра гэты шлюб. І так атрымалася, што хутчэй за ўсё ён уцёк ад яе ў 20-м годзе ў Германію. А яна нават знайшоўся хлопец, такі таксама знакаміты ідышны чалавек. І ён уже амаль што яны пабраліся шлюбам з Эльдай. Ну, вось Кульбак прыехаў і все ж таки пераламіў гэты ход, не дазволіў адбыцца хасаны вяселлю і ажаніўся менавіта ён на Зэльдзе. Такая гісторыя сямейная, так аб гэтым гаворыць. Як не цік. Дарэчы, пасля у мастацкім творы ягоным яшчэ адзін такая так званая п'еса будзе напісана Бойтрэ пра разбойніка, ідышнага разбойніка, то менавіта там якраз такая сітуацыя апісана, падобная. То, напэўна, аўтабіяграфічнасць прысутнічае. Ну, два слова яшчэ кажу. Гэта ягоны сын першы, да, Эля яго звалі. 27 годзе ён нарадзіўся яшчэ ў Вільні. Ідзем далей. Больш таго, вот бачыце, у віленскіх архівах захавалася нават пасведчанне аб шлюбе. Ну, конечно, гэта іўрыт, гэта все пад імём Рабіна і все, але вот калі я не ведаю мышку маю бачыце вы ці не, вот тут з правага боку правай калонцы у самым версе напісана, да, і тое, што яны пажаніліся, вот унізе Мойша Кульбак напісана, да. Ну, Кульбак Мойша цяжкавата пачытаць, таму што рукапісны шрыфт і вельмі стары. 1923 год. Вот у другім радку зверху стаіць дата. Ну, яшчэ раз прыгожыя вельмі фотаздымкі ягоны, іх не шмат, на жаль, захавалася. Гэта все разам, можа быць, каля 10. То просто показать, насколько яркий, насколько вот такі выразны чалавек, харызматычны чалавек, таму што вельмі хутка, імгненна. Это все некалькі гадоў ягоная творчасць, некалькі гадоў у Вільні, некалькі гадоў у Берліне, некалькі гадоў у Мінску. Але імгненная папулярнасць, імгненная вот гэта нейкая такая авалоданне публікай і ну сапраўды выдатныя ягоныя мастацкія творы. Ён быў яркі паэт, ён яркі быў прадстаўнік сваёй паэзіі. Ён сам яе чытаў, ён сам яе спяваў, як я вам праспяваў гэту песню. І уже ў Вільні ён таксама напісаў яшчэ раз, узгадаў, ну мне хочацца, канешне, увесь час гаварыць пра Беларусь, безумоўна, што з намі звязана. Ён напісаў яшчэ твор, такі верш, завецца Райсіш, беларускае, да, літаральна. І тут якраз пералічваецца, называецца, мінулы раз, пазамінулы раз я трошка гаварыў пра гэта, тое, што вот ён называе беларускае шчасце, шчаўе беларускае. Гэта вот тое, што Бог якраз падараваў усім беларусам і габрэі, якія тут жылі, менавіта даў магчымасць выжываць, таму што, ну, безумоўна, вялікая колькасць людзей на той час былі дастаткова бедныя. І вот проста крупна паглядзець, гэта ягоны почерк, такі вот дзіўны сшытак нейкі бухгалтарскі у клетку вялікую, і вот літаркі ягоныя рукапісныя, менавіта Райсіш версія напісана Кульбака. Ну, зноў жа ў Вільні, вярнуўся ў Вільню, ажаніўшыся, ён займаўся, конечно, літаратурнай і першую чаргу педагагічнай творчасцю. Ён выкладаў у габрэйскай гімназіі, у нейкіх навучыцельскіх курсах. Ён трошку пазней цесна супрацоўнічаў таксама з інстытутам ІВА. ІВА, хто не ведае, яшчэ раз скажу, это Jüdischen Wissenschaftlicher Institut, гэта еврейскі навуковы інстытут, звязаны менавіта з ідышам. Это все, што было звязана з ідышам, этнаграфія, фальклор, ну, все, што літаратура, мастацтва, все уваходзіла ў гэты інстытут. Цэлыя кафедры былі такія. І вот
Так само мы с вами говорили некалі, ну, можа, не все чулі. Вот самай сярэдзіне гэта фотаздымка, сядзяць два чалавека. З левага боку ў чорным строі з матыльком, з бабачкай на белай сарочцы і чорнай чупрынай гэта Мойшы Кульбак. А з правага боку гэта Лейвік Галперн. Лейвік Галперн таксама наш зямляк, ён нарадзіўся у Ігумен, гэта чэрвень зараз, мястэчка завецца недалёка ад Мінска, тут 60-70 кіламетраў. Ён вельмі рана з'ехаў у Амерыку, і ён уже на той час быў дастаткова вядомы пісьменнік. І вот у 20-е гады, калі абвешчана была на Беларусі, і не толькі Беларусі, Літве таксама гэта падтрымлівала. Больш таго, у Літве немцы зрабілі ідыш мовай, афіцыйнай мовай. А ў Беларусі гэта дзяржаўнай мовай стала 20-е гады, 26-27 год, то Лейвік адзін з некалькі было пісьменнікаў міжнародных, якія жылі па-за мяжой, але ідышныя пісьменнікі. Яны аб'язджалі ўсе гэтыя вот мясцовасці, Літву, Латвію, Расію, Беларусь, і вот бачыце, усе, як бы, вот это вучні Кульбака, пэўне, тая сама гімназія, і Лейвік, як бы, вот, як такі шаноўны госць, ён менавіта з імі сфотаграфаваўся. Гэта ўжо пісьме, таксама гэта ўсё Вільня, я паказваю Вільню, гэта 3 чалавек я ведаю адсюль. Гэта Кульбак з правага боку сядзіць, побач з ім сядзіць Йозеф Апатошу, такі малдавскага паходжання пісьменнік ідышны, таксама ён перажыў усе войны і, ну, вялікую жыццё пражыў, дзякуй Богу. А з левага боку Залман Рейзен сядзіць крайні. Вот другога з левага боку я не ведаю, хто гэта такой. На жаль, не пазначана. Залман Рейзен таксама з Койданова, я ўжо казаў пра яго некалькі разоў. Гэта такі дзіўны чалавек, які адкрыў сваё выдавецтва ў Вільні і вельмі моцна падтрымліваў усіх пісьменнікаў ідышных на той час. Больш таго, ён зрабіў такі лексікон, ну гэта як бы энцыклапедыя, у якой сабраныя былі ўсе пісьменнікі, менавіта якія пісалі на іўрыце і на ідыш на той час. І, ну, это вот такі унікальны, як бы, падручнік, які дазволіў пасля гэтага вот уже ў нашыя часы доведукацыю зрабіць. Я вам паказваю такія адмысловыя мапы проста па гарадах, у якім горадзе колькі было пісьменнікаў на ідышы, колькі было на іўрыце пісьменнікаў. Это менавіта нашаму вот Залману Рейзену гэта прысвечана. Ён таксама быў заснавальнік адзін з таго інстытута ЕВА. Ён быў фундатар. І, на жаль, лёс яго вельмі трагічны. У 1939 годзе, калі прыйшлі сюды саветы ў Вільню, пасля таго самага молатаўскага, ріббентропскага зговару, то яго арыштавалі, і ён знік. Ніхто не ведае ягонага далейшага лёсу. Безумоўна, ён не дажыў нават да вайны. Хутчэй за ўсё, з ім расправіліся вельмі рана. І яшчэ адзін фотаздымак ёсць. Гэта возера Швагшты, гэта, ну, зараз тэрыторыя Літвы, але таксама самае памежжа. Але гэта была тут напісана вот з правага боку на ідышы, напісана Кульбак у версіі. Магчыма, гэта Рая, ягоная дачка, пісала. І Кульбак сядзіць унізе з правага боку. Вот над ім стаіць рад такіх хлопцаў у белых сарочках, у цішотках з кароткімі рукавамі, футболках такіх, а ўнізе справа сядзіць Кульбак. І напісана, што гэта як бы была такая вандроўка да озера Нарач. Ну, хутчэй за ўсё пешая, але па дарозе яны спыніліся вот у Швагштах. І ёсць як бы для мяне, ну, па-рознаму, канешне, ацэньваюць творчасць Кульбака розныя пісьменнікі, розныя крытыкі. І вядомасць яго, канешне, агульнасусветная. І для мяне як бы існуе 3 вяршыні ягонай творчасці. Першая вяршыня гэта менавіта у Берліне была напісана Райсен паэма. Другая вяршыня гэта вот менавіта віленская лірыка. Вот тая віленская лірыка 20-х гадоў до ягонага ад'езда ў 28-м годзе ў Мінску, Беларусь. І вот гэта самая такая творчасць, канешне, пра гэта трэба адмысловую лекцыю гаварыць, менавіта пра гэту паэзію. І проста я вам некалькі вершаў самых каротенькіх пачытаю, якія, безумоўна, ну, уяўляюць, што такое 20-е гады. Гэта, ну, толькі што вот прайшла вялікая эра таго самага сімвалізму, таго дэкадансу, ну, асабліва па рускай паэзіі, вы не ведаеце, але это была агульнаеўрапейскае захапленне такой паэзіі. І вот пачаўся ўжо новы перыяд, зусім авангард.
Это уже часы вот з'явлення супрематизма, кубизма, вот всех этих таких хваляў уже кардынальна новых. І Кульбак, як бы, конечно, пабыўшы Германії, все гэта вельмі добра ведаў, і больш таго, гэта на яго ўплывала, безумоўна. То вот у гэтых вершах яны вельмі яркія, вельмі новыя, вельмі незвычайныя для такой традыцыйнай менавіта вот паэзіі прынятай. І вот некалькі я вам пачытаю. Was mir starben, wer mir starben, sie zerspritzen nicht von Farben, sie zerbeit, freit und klemmen nicht von Leben, sie nehmen nicht und geben in der Zeit. Ну, разумеется, якая ритмика, якая алітэратыўнасць, алітерацыя вось гэтага верша. І абсолютно гэта новая, конечно, паэзія, не характэрная вот для ранейшай папярэдняй паэзіі, ну і тым ліку для ідышнай паэзіі. І, ну, калі перакласці, то гэта такая іронія на смерць, што такое смерць і калі гэта смерць прыходзіць, да. Але всяго гэта некі пыльские фарбы, як ён лічыць, да. Ну і вот таким чынам як бы спрачаецца з лёсам і з часам. Яшчэ адзін верш, таксама невялічкі зусім, два слупочкі невялікіх. Geh ich mir so herum, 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 ein Jahr und zwei und drei und es kann sein mehr. Ich komme so sich, nicht gebeten, umetum, und umetum ist wist und leer. Sie ist wist und leer, und umetig, und nudne schwer. Бррр. Ну, разумеется, это уже целое, як бы сказать, это драматичный твор. І вельмі песімістычны, вельмі як бы таксама адпавядае, напэўна, ягоным мукам творчасці першую чаргу і, конечно, жыццёвым мукам. Як не дзіўна, абсалютная папулярнасць, яго все ведалі, все людзі, хто перажыў вайну, все, калі мне надарылася 20-25 гадоў таму назад вучыцца ў Вільні, яшчэ шмат было тых людзей, якія з тых гімназій, калі ён выкладаў у 20-е гады. І ад іх это даходзіла, што папулярнасць была незвычайнасцю. Ён просто, ну вот, лічыліся яго, ён бог-паэт такі быў ідышны і для ўсіх. І пры гэтым ён не знаходзіў, ён не бачыў некай перспектывы для сябе, не бачыў ўсё ж такі, ну вот, некі ягоны дзіўны такі розум, ён не бачыў магчымасці развівацца ідыш, не бачыў магчымасці развівацца вот гэтай культуры ідышнай. І вот менавіта гэты верш якраз такі ёсць, да, што пуста і сумна, і вельмі нудна, да. Бррр, так канчаецца гэты верш. Я іду наперад, але не знаходжу сабе месца. Больш таго, яшчэ вельмі цікава, што акрамя таго, што ён быў музыкант, ён сам складаў песні на свае вершы, ён быў таксама ўсё жыццё звязаны з тэатрам. У Германії ён быў суфлёрам у тэатральнай групе, а вось вярнуўшыся сюды ў Вільню, то ён нават вот вельмі актыўна як рэжысёр, як пастаноўшчык менавіта ўдзельнічаў у студэнцкіх тэатральных групах. Гэта Пурымшпіль, той самы, што мы гаварылі з вами мінулы раз. Гэта пурымскі спектакль такі, які ставіцца заўжды на гэта свята. І вот ён, я думаю, што гэта ён, вот у белай сукенцы з правага боку, бачыце, побач з каралём, з Агашвэрашам стаіць, падняўшы руку, абдымае белай сукенцы. Гэта хутчэй за ўсё Кульбак. На жаль, якасць не надта добрая. І больш таго, вот, і тут таксама напісана, я магу вам просто пачытаць, сказаць, да, што людзі, якія вот стваральнікі таго самага інстытута, чаму я час вяртаюся да гэтага інстытута, што гэты інстытут таксама нарадзіўся разам з Кульбакам в адзін дзень, 25 сакавіка, вот, тыдзень таму назад, яму было 100 гадоў. І да, больш таго, я быў у гэты дзень якраз, не ў гэты, праз 2 дні, быў у Вільні, якраз быў на тым месцы, дзе гэты інстытут быў, і куды ён пасля быў перанесены там трошку ў цэнтры горада, яшчэ адзін офіс ягоны знаходзіўся. І вот гэтыя людзі, Макс Вайнрах, гэта Мойша Кульбак, безумоўна, і яны былі дактары навук, і доктор Розенталь, гэта вот тыя вялікія людзі знакамітыя, якія вот далі ідышу
акадэмічнае гучанне. Яны стварылі інстытуцыю ідышу, да. 28 год. Это перад самым, ну, за паўгады да яго ад'езда, пабачыце зараз, ідзем далей. І ён напісаў яшчэ такую дзіўную паэму, там же ў Вільні напісаў. Ён адначасова пісаў вершы, кароткія, краткія вельмі. І ўвесь час таксама, все часы, калі ён жыў, ён пісаў паэмы. Больш вялікія творы разгорнутыя. І вот просто кавалачак невялічкі я вам пачытаю з гэтай паэмы, якая завецца «Буня імперія Афеншлях». Але все гэта пра Беларусь. Гэта все вельмі блізка для нашай зямлі. Ён увесь час звяртаўся да сваей смаргоншчыны. Святая, нібы з чорнай скуры бык, з крывёю і з клубамі пары пнецца, нібыта высунуў скрываўлены язык, праз цемру раніца на волю мкнецца. Уже гучыць палаючага цела крык, на нагах ще пута ночы в'ецца. Уже выйшлі юнакі на доўгі шлях, а вёскі не відаць, лугі, лагчыны, шкляное неба звоном рушыць птах, яснее ў вачах, сляза без дай прычына, яснеюць раптам купы дрэваў на палях і мокрыя лісты карункавай ляшчыны. Вот гэта такі восеньскі пейзаж, да, і, ну, вот, абсолютно узнеслая паэзія, і вельмі характэрна, што амаль што ўсе габрэйскія пісьменнікі, паэты асабліва, яны маючы вот тую рэлігійную адукацыю і прамую сувязь менавіта з небам, з боскасцю, то ведаючы менавіта вот гэты рытуал габрэйскі, менавіта ведаючы вот гэтыя законы, па якіх жывуць габрэі, то у кожным вершы, у кожным творы, нават у савецкай паэзіі, якая ўжо абсалютна нібыта лічылася выхалашчанай і вычышчанай ад усяго рэлігійнага, менавіта ў ёй можна, ведаючы вот гэтыя традыцыі і законы юдаізма, можна гэта бачыць. І вот тут вельмі характэрна вот тое боскае стаўленне да кожнай кропкі, да кожнай птушкі, да кожнай ну, лагчыны, да, гэта абсалютна вот здзіўляе і кранае. Да. А вы яшчэ не сказалі, што пераклад гэты ваш апошняга верша. Я саромеюся казаць. Да, гэта я перакладаў, да, ў 9-м годзе, да. Это быў такі семінар у Ізраілі, мяне запрасілі, і вот трэба было чытаць свае пераклады, да, дасведчаныя беларускім ідышным паэтам. Ну, гэта мы не будзем чытаць, добра. Это таксама яшчэ адзін фрагмент. Ну, час вельмі хутка бяжыць, таму мне хацелася ўсё ж такі рушыць наперад. І засталося зусім мала. Ну і вот 28 год, знакаміты, вядомым для гэтага чалавека. Ён вот вырашае, не гледзячы ні на што, не слухаючы нікога. Все газеты віленскія, все, хто мог, все, хто гаварыў толькі пра гэта. У гарадскім тэатры сабралася гіганцкая толпа народу, гэта провады ягоныя праводзіны, такі вечар быў ягоных праводзінаў. І Кульбак, ну, больш таго, конная паліцыя разганяла, такая колькасць народу, яны, безумоўна, не маглі змясціцца там. Да. І вот беларуская газета піша, «Октябрь», в Мінску яна выдавалася, «Der Dichter Moshe Кульбак kommt kein Minsk». Паэт Кульбак едзе ў Мінск, да. Von der bewussten jüdischen Dichter Moshe Кульбак, welcher befindet sich jetzt in Wilnem, is onkommen, пробачте, мне знову закриває этот час, я подумаю. Onkommen a brief, in welchem der Dichter schreibt, als in etliche Wochen herum fort der Arois kein SSSR. Zuerst wird sich anstellen in Minsk, wie es wohnen sein Eltern. Написано, што Мойша Кульбак напісаў пісьмо ў Мінск, тое, што ён праз некалькі тыдняў будзе ў Савецкім Саюзе. І першую чаргу ён спыніцца ў Мінску, таму што там жывуць ягоныя бацькі. Вот пераклад. Ну, вот это выразка з газеты захавалася, да. І вот гэты твор мастацкі ягоны, ён напісаны, хутчэй за ўсё, проста ў дарозе, калі ён ехаў.
Ён і завецца ў дарозе. Вакзалы, гатэлі, спеўрэякі, колы, блізкае шчасце блукае наўкол палескіх балот беларускіх абшараў пад кулямі зораў, пад фарбамі мараў, гняздоўі мястэчак і фурманаў здані, біблейскіх бародах і вечным выгнанні. Я ўблытаўся вечар, як вершы блукальцы, і ямбы мне ногі, і дактылі пальцы. Я ўвечары вершы, я ўвечары гімні, згараю. Чаму ён такі дарагі мне? Ну вот чуецца гэта вот ягонае трагічнае прачуванне ягонага лёсу. І на ідышы я прачытаю, добра? Инвек, вокзалы на санен, зинген де банен, унуматум из этого сглик фаранен, де блотис битполесер, девайс русische толен, mit Sternen durchschoten, mit Näpplen abgemollen. Und städtlich wie Varones, und sie Balegoles, und Bert von der Oktober und alten Goles. Mir kommt zu mir ins Zimmer, von Polen, proszę panie, sie heint mein Herz vor allem in an offene Exanie, und Doventen von Lieder. Als Chwer allein ein Lied, und jamben meine Glieder, o Ovent, ihr Rovent, und Noventen von Feier. Ich wäre in euch verbrennt, verwusst sei ihr mir teuer. Добро, тем далее. 2 разы надрукавалі Курбака ў Савецкім Саюзе. Вельмі ціха прайшоў яго прыезд, ніхто яго не сустракаў, ніхто на яго звяртаў увагі. І лічыўся ён адшчыпенцам, спадарожнікам і спачуваючым усяго-навсяго. Канешне, прыняць яго было немагчыма. Ну вот ягоная сям'я, праз колькі год, у 34-м годзе нарадзілася яшчэ дачка Рая, тут яшчэ няма яго. Вот з левага боку гэта Вольф Рубінчык, наш цяперашні перакладчык і палітолог, дарэчы, ён час ад часу узгадвае юбілеі. Вот на 120 гадоў ён выдаў якраз вот такая паштоўка выйшла, прысвечаная Мышы Кульбаку з левага боку. Но чытаць я ўжо не буду, таму што, на жаль, час вельмі хутка бежыць. Безумоўна, творчасць ягоная паэтычная амаль што спынілася. Ён за ўсе гады, які ён пражыў з 28 па 37 год, 9 гадоў, ён напісаў 5 вершаў і 1 паэму. І, ну, вот самы, канешне, таксама пік ягонай творчасці, трэці пік, пра які я казаў, 2-3. Трэці пік ягоны, ён напісаў літаратурны твор ужо, назавецца ён паэма, хоць гэта проза, ягоная проза, і гэта зельмінянер, канешне, гэта вяршына ягонай творчасці. А асноўную частку ён займаўся менавіта перакладамі. Як амаль што ўсе ідышныя паэты ўжо той час пачалі з'яўляцца, таму што з'явіўся пралетарскі гэты саюз пісьменнікаў, які захапіў цалкам усю прастору, і пачаліся паклёпы, пачаліся пісанні ў газетах. Ну, ведаеце пра беларускіх пісьменнікаў, пра Янку Палатнаву, напрыклад, і пра шмат каго яшчэ. То вот гэта ягоны рэвізор Гоголя, Мікалай Гоголь, пераклад на ідыш, рэвізор менавіта Кульбакам зроблены, застаўка. І вот тое, што я вам казаў, Дісней Чарльз Гарольд, як бы алюзія на лорда Байрона, на таго самага. І ў 33-м годзе ён напісаў уже тут у Мінску вот гэту паэму про Германію, менавіта пра Германію. Это Эдельман, мастак, які вот праілюстраваў, ілюстрацыю зрабіў да гэтага твору. І вот паэма Бойтре, таксама гэта рукапіс, і, дзякуй Богу, надарылася вот знайсці, Гірш-Рэліс захаваў. Но гэта Рая Кульбак з Амерыкі прыслала Гірш-Рэлісу, і Гірш-Рэлісу, вот я якраз перадаў гэты твор, гэты рукапіс, не рука, а друкаваны такі тэкст, на машынцы набраны, быў перададзены нашаму Феліксу Баторыну, Феліксу Хаймовічу, Баторын гэта псеўданім ягоны. І ён пераклаў яго на беларускую мову, і ён быў у дзеяслове, у часопісе, такі літаратурны дзеяслоў ёсць сучасны, ён быў выдадзены, і ён ёсць надрукаваны па-беларуску. І, канешне, вот самы асноўны твор, гэта цэлая старонка прысвечана, амаль што цэлая старонка прысвечана менавіта зельманцам, зельмінянер. Гэта літаратурны твор, паэма, якая перакладзена амаль што на ўсе асноўныя мовы свету. Тут вы бачыце нямецкі, тут ёсць іспанскі, французскі, ёсць, ну, конечно, рускі, беларускі, безумоўна, ёсць партугальскі, ёсць іўрыт. 3 разы нават, здаецца, перакладалі на іўрыт гэты твор ягоны. Да гэтага часу выходзяць пераводы, пераклады, і зараз вот новы выйшаў пераклад, Сергей Шупа выдаў
у мінулым годзе менавіта пераклад на беларускую мову, новы, сучасны, таму што папярэдні пераклады два былі, яны былі вельмі моцна скарочаны, цэнзураваныя. І прыгажосць тут, бачыце, такая незвычайная. Вот американцы, ну, ангельская мова, конечно, таксама. Вот американскі варыянт, і бачыце, весь род. Тое, што я вам казаў, у гэтым творы мастацкім прысутнічае весь ягоны род, ад Рэба Зэлмалы. Зэлмалы — гэта як бы самы старэйшы дзед ягоны. І вот усе, бачыце, такую нават зрабілі генеалагічнае дрэва амерыканцы. Да. Вот тыя самыя гарбары, просто каб вы ведалі, што гэта такое. Гэта вельмі цяжкая праца, цяжкая, брудная, гразная. Той абутак мы носім, тыя курткі, вопратка, ну, ўсё, што звязана са скурай зараз, это ў аўтамабілях таксама распаўсюджана. Гэта ўсё звязана з гарбарскай справай, скураной. Больше того, вот есть такая, тоже сучасная мапа старая, 34-го, вот это наш Менск. С вами вот петляем моцно, видать, это наша Свислочь. И вот два кола, одно коло такое внизе синее, а у версии вот то такое ружово-фиолетовое. Это менавіта вот те два регионы. Пярэспа ў версіі, ўнізе Ляхаўка, дзе менавіта вот праходзілі падзеі вот гэтага твора мастацкага. 34-й год праходзіць, уже мы про гэта казалі, про ўсё, і вы ўсе пэўне ведаеце, вот быў, ну, Сталін вельмі любіў такія дзіўныя як бы гісторыі. Ён спачатку збіраў усіх на вялікае свята, рабілася, всім все давалі, всіх кармілі, паілі, вадзілі, вазілі, все паказвалі, і праз 2-3 гады всіх пускалі ў расход. То, як аказваецца, тут я казаў, што тут няма кульбака, але тут все ж таки ёсць кульбак. І я знайшоў якраз пералік, амаль што большасць людзей тут названыя, якія тут прысутнічаюць. І Мойша Кульбака, можа, тут, ну, я вам паказваў, тут ёсць Ізі Харик, у самай сярэдзіне ён ёсць, другі рад ідзе, і ёсць Зелік Аксельрод. А Ізі Харик, прабачце, Мойша Кульбак тут у другім радзе, самы левы край, бачыце, два чалавекі сядзіць, спачатку такі выбелены чалавек з вусамі барадой, а побач з ім справа чорны такі, трошку нахіліў галаву. Вот гэта менавіта Мойша Кульбак. Схуднелы, змарнелы, зусім іншы чалавек, 9 гадоў абсалютна змянілі. Я яшчэ пакажу вам фотаздымак. Вот менавіта кульбакаўскі фотаздымак. І разумееце, за 9 гадоў што стала з чалавекам? Гэта яшчэ ён не быў арыштаваны. Это 36-й год. 37-й ён быў арыштаваны. И читаю, да. Месячная ночь. Праз ночь царица Саўская плыве, и протяная небо озер боски в холодном харастве. Бы привидное сяйво в вышине спускается у маленечкие вёски, что спять в тишине. Яе вачэй бяссонное бяздонне глядзіць з гары на курочку ў двары, пільнуе верхаводку срэбнай тоні, любуецца ягняткам у хляве. Праз ноч царица Саўская плыве на зорным троне ў залатой кароне. Бачыце, якое спалучэнне, дарэчы, таксама Андрэя Хаданович пераклад. Спалучэнне у адным творы, вельмі, ну, звычайным творы, звычайная паэзія. Царица Саўская — гэта, ну, блізкая асоба, да, царица. И вот верховодка, гэта рыбка маленькая ў рацэ, і курочка ў двары, і ягнятка ў хляве. Вот такі касмічнае ўспрыманне усей прыроды, і у Кульбака гэта вот абсолютно прысутнічае. Причем абсолютно деталі, дробныя деталі, апісаныя вот з такой просто кинематографічнай яркасцю. І дзіўны чалавек. In weiter Stillkeit schwimmt im Alke Schwo, es findet in der Nacht der Killer ihre Schleen, Halloimes von dem Himmel blau. Und abgeschlossene gewohne Licht trifft seichtig Kiel auf jeden Dörfel, was drämmelt in der Still. Und es rührt sich a welcher Strahl, was bindt zu Neuf, das Hindele in Häuf, das Fischele in sein Gewässer, und weiße Lämmer in Stall. In weiter Stillkeit schwimmt im Alke Schwo, von ihre zitterliche Mirmelschlösser. Это на ідышы, гэты верш. Ну вот яшчэ адзін верш я вам пачытаю, добра, таму што гэта вельмі праграмны ягоны верш. Хоць напісаны ён уже пазней значна Германії, але вот ён прысвечаны менавіта, гэта алюзія на твор Гейне, Генріха Гейне. Вы памятаеце, ён быў у Германії, і, безумоўна, ён выдатна ведаў Гейне, таму што Гейне таксама габрэй быў, хоць ён і выкрэслены, тым не менш, ён вельмі шмат пісаў менавіта вот на габрэйскія тэмы. І ёсць ягоны твор такі мастацкі, знакаміты, праграмны твор Гейне. Ich bin das Schwert, ich bin die Flamme, так ён пачынаецца. Я меч, я пламя.
Вино старое бродить во мне, из глыбіні вина, крыніца светлой радости імкне, и б'е со дна, и п'е мяне до дна. Я солнце, я роса, я вір надзей, счастливый, як вячисты дуб, что не успадзел надзел юначы фраг. Я прага быть, я становление спел, я заповед того, кім старым вином кипел наш пьяный свет. Ну, бачите, вот это я, оно присутнічае і так, гэта уже мы не будем читать. Ну вот жартаўлівы верш такі хацелася почитать. Ну, просто яшчэ некалькі фотаздымкаў. Наколькі культавы паэт зараз? Я вам скажу так, что мы 2 гады, вот моя бригада, мой калектыў рэстаўрацыйны, які я працаваў, Басталія ён завецца зараз, 2 гады под нашим наставником Олегом Владимировичем Хадыком мы проводили семинар, присвеченный менавіта семінар Мойши Кульбаку. И вот аллюзия на это, правда, вершу присвечена. Зумар есть такой, лето у его верш. И это Микола Золотуха, вот с идышем тут написано, мы все идышамоўныя, и все идыши пишучие, вся наша бригада реставрацыйная. Вот гэта як бы присутнічае тут, пераклад на беларускую мову, вот таким чынам. Да, другі реставратор наш, Владимир Ракицкий, он зараз жыве ў Шаняху, уже пенсионер. Ён бясконца малюе Кульбака, бясконца піша таксама на ідышы. Вот гэта ягоныя малюнкі. І вот справа таксама яшчэ адзін ягоны малюнак. А злева збоку гэта малюнак, уже жывапісны партрэт давно быў зроблены, яшчэ 80-е, здаецца, гады. Гэта таксама Андрэй Наліваеў. Ён трошку памяняў імя ў апошнія гады жыцця. Абрам Налівай ён стаў, таму што ён быў кантарам, спяваў у сінагозе. Але ён быў выдатны мастак. Ну і нават ёсць вот Лейзера Кацовіча, ёсць пародія на Мойшы Кульбаку. Я, правда, не ведаю дакладна, калі яна напісана, да, ну просто пачытаю, да. Мінск, таму што тут адрес ягонага жыцця ў Мінску. Ну, менавіта это напісана уже, конечно, в 30-е гады. Мінск, Омскер, Гесел, нумер 4. Мінск, Омскай завулак, нумер 4. Вот таким чынам вядомы яго адрес застаўся. Афенгойф, Абрейтер, Ойсгедартер, Клён. Es fehlt Moshe Kulbak auf Spazier, dem Lord Byron, Джард Ноэл Гордон. Ну, памятаеце, што Байрон был Джон Гордон Байрон, так ягонае імя было, лорд Джон Гордон Байрон. І вот тут якраз вельмі так іранічна як бы рыфмуецца клён, беларускі клён, Ойсгедартер, сухі клён, і Гордон. І вот якраз адно з прозвішчаў менавіта Байрона. І вот колькасць кніг, якіх зараз выдаецца, і розныя ягоныя творы, Панядзелак, і Вільна, і ну, розныя там, да, ягоныя творы выдаюцца да гэтага часу і сёння яшчэ. І самае вот азначанае у той самай Вільні, у цэнтры самого города, невялікай вулачцы, в тым доме, дзе ён жыў, вот вісіць такая шыльда зараз. Індем Біньен, Год gelebt, der Barimter, der Barimter jüdischer Dichter Moshe Kulbak. In dem Binjem Год gelebt, dem Barimter jüdischer Dichter Moshe Kulbak. На жаль, так написано на камне, гэта цяжка чытаецца. Но перакладаецца так, што ў гэтым доме жыў знакаміты ідышны паэт Мойша Кульбак. Это менавіта ў Вільні сённяшні дзень ушанавана. На жаль, у Мінску да гэтага часу немає омскага завулка, безумоўна, і няма дому, у якім жыў Кульбак. Ну і шчыры дзякуй усім вялікі. І калі вы яшчэ не зусім яшчэ жывыя і варушыцеся, і вам цікава нешта, то я просто магу паказаць вот просто сваю бібліятэку, звязаную менавіта толькі з Кульбакам. Добра. Да, вот самое первое ягонае выданне, это да, 80-х год, здаецца, да, 70-й, прабач, 70-й год. В 56-м год ён быў рэабілітаваны. Засталася жывая адна толькі ягоная дачка Рая, сын загінуў разам з вот той самай стомай у Лапічах, у гетта. І Рая з'ехала, конечно, з Савецкага Саюза. Яна жыла ў Ізраілі, жила спачатку ў Амерыцы, пасля пераехала ў Ізраіль, зараз яна жыва, яшчэ жыве вельмі шмат гадоў, і яна ўсё сваё жыццё прысвяціла менавіта захаванню творчасці менавіта Мойши Кульбака да гэтага часу.
Ну, і падтрымлівае вельмі шмат тых людзей, якія перакладаюць Кульбака, якія выдаюць яго таксама, яна удзельнічае ва ўсіх тых праектах. Вот першая кніжачка на ідышы з'явілася. Вот, вот, мои дорогие, да, те самые зельманцы были выдадзены праз 6 гадоў, здаецца, у 76 годзе. І ну, вышаў у Маскве выйшаў ягоны на ідышы зельмінянер, і вот зельманцы пераклад на беларускую мову выйшаў ягоны, да. І далей я вам покажу, вот зараз самы сучасны ягоны год таму назад выдадзены. Гэта цалкам уся паэзія, у тым ліку ягоныя ўсе паэмы, такі двухтомнік. В адным томе вот тут вот у ідышным знаходзіцца, менавіта ў гэтым знаходзіцца весь ідыш квадратным пісьмом, класічна. Былі апрацаваны Сергеем Шупам усе перыядычныя выданні, усе, што было можна было сабраць. Ну, безумоўна, конечно, архіў той самай Раі Кульбак. А ў другім томе, вот у гэтай вялікай кніжцы, тут транскрыпцыя лацінкай зроблена і зроблены пераклады, усе падрадкоўнікі зроблены, то есть літаральныя пераклады ўсіх на беларускую мову, вот усе гэта яго, дзякуй Богу. Да, вот Вольф Рубінчык таксама, яшчэ адзін пакажу. Ну, я таксама спачыняўся нейкім чынам да гэтых выдавецтваў, мы разам, ну, ён асноўная праца ягоная, канешне, але я таксама дапамагаў яму. Гэта вот да юбілею, да 16-м годзе, да 120-годдзя выдадзена кніжка «Эйбік» завецца, вечна. Больш там пераклады таксама на беларускую мову, это вершы ягоныя, і ў тым ліку і сам Вольф Рубінчык таксама перакладаў яго. І вот той самы, ну яшчэ пакажу, вот кніжка была такая у савецкія часы выдадзена. Зараз одну хвілінку гляну, які год тут. Да, гэта 80-й год, 79-й год. Мойша Кульбак. Таксама ягоныя вершы. Ну, дастаткова шмат, але, на жаль, вельмі шмат было рэдактавана, таму што, ну, это самы такі савецкі час, яркі і, безумоўна, канешне, відаць. Ну, вот зараз выходзіць такі дзеяслоў, яшчэ раз пакажу вам часопіс. І, наколькі я ведаю, ўжо ў 3 нумарах ёсць тое, што я вам казаў, пераклад Бойтрэ, якраз Фелікса Хаймовіча, ёсць пераклад некалькі апавяданняў таксама Вольфа Рубінчыка, і яго, і нешта яшчэ я забыў, нешта яшчэ ёсць. У 3 нумарах, да, нешта яшчэ таксама ягоная выдадзена. Ну вот усе гэтыя кніжкі, вот я все разам возьму, бачыце, гэта все моя кульбаўская бібліятэка, кульбаўская. Уяўляеце сабе. Вот, дзякуй вялікі ўсім, ашэйным данк, зайт гезунт und stark.